таблицы, на якіх пазіцыях месціцца, і на сваім рахунку мае 16 заліковых балаў. Што датычыцца сённяшніх вельмі сур'ёзна абцяжарвае, напэўна, Сергея Владимировича, ну і надае яму больш сур'ёзную, напэўна, адказнасць вось за тое, які футбол яго каманда будзе дэманстраваць і, адпаведна, якое месца зойме ўжо вось у чэмпіянаце. Няблага, в прынцыпе, гэтая атака можа развівацца. Тут левым флангам мяч ўсё ж такі да Зарыны Капусціной даходзіць. Ну і тая, бачыце, якую выштальцоўную перадачу робіць на Эмі. Эмі, удар па варотах вышэй прабівае. У барацьбе зараз была Нігерыйка. Куляшову, Тропнікава направа гуляе. Шарашавец можа збегчы ад саперніцы. Шарашавец у штрафной б'е па варотах, мяч ляціць недакладна. Ну, бліжні. Мяч узлетае на штрафной пляцоўкай. Кашынская першая на мячы. На падборы Храшак прабіць не ўдалося моцна. Прабівае Ціхамірова. Ну і гэты мяч заблакавала Ціхан. Працягвае атаку Дынама. Піліпенка. Трэба забіваць. Не, з мячом сустракаецца Тацяна Чыстік. Паследуеце сур'ёзная сценка выбудавана і б'е па варотах. Мяч ляціць міма. Больш хутка, чым яе паплечніца і суайчынніца Віньёле. Ну, канешне, хуткасць ужо ў яе не тая. Ось які момант! Чыстік выратоўвае Ціхамірова. Выдатны шанс зараз губля. Закід у штрафную пляцоўку. Галавой б'е Кашынская. А дабіванне ці будзе? Піліпенка выносіць мяч, але недалёка. У вольным полі Анастасія Лабашова пад нумарам 17. Гэта гулец цэнтра поля. Пасля штрафнога Чарлёнак, удар па варотах і выскоквае. Бліскуча мяч дастае Тацяна Чыстік. Аднак сыход лепшых футбалістак, ад'езд іх у іншыя краіны, у іншыя чэмпіянаты, канешне, на ўзроўні нашай жаночай лігі не можа не адбівацца. Удар па варотах! 82-я хвіліна, забівае ўсё ж такі і робіць гэта Ганна Сіняўская. Дынама свайго дамаглося. Да, гэта было, канешне, вельмі прыгожа. Атака левым флангам, мяч даходзіць да Сіняўскай. Яна была вось тут, вось ужо, в прынцыпе, літаральна на межах штрафной. Левай ногой прабіла у левы